Привітання, сябри! Бачите, у нас сьогодні запланований вечір казок. Я так казки люблю. Ой, а ви? Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, салют, Янка. Я не спозднился. Вечер казок еще не почався. Привітання, Буслик. Не хвилюйся, ти своєчасово прибіг. Я якраз збиралася розказати глядачам, що ми сьогодні плануємо робити. Фу, расскажем разом. Чому ні? Тільки я почну. Починай. Сябри, нам з Бусликом вельми подобаються казки. Сподіваюся, і вам так само. Ось ми і вирішили провести сьогодні вечір казок. Будемо згадувати самі різні казки і розказувати їх по ролях. Ми спочатку хотіли, щоб вечір казок провів з нами дядуля Добродій. Але він відправився за новими мультфільмами для нас. Тому ми запросили Коску. Вона ж подорожниця по книгах. І так само вельми много казок ведає. До речі, а де Коска? Вона вже повинна була прилетіти. Не ведаю. Звичайно, вона не спозняється. І наш вечір казок затримлюється. Ой, Буслик, де ж нам Коску шукати? В якій книжці? Не ведаю. У нас книжок так много. Покуль усі переглядім, коли ханка скончиться. Може, тоді самі почнемо вечір казок? Що ж робити? Давай. Тоді пропоную почати з казки «Кот у ботах». Я буду котом. Буслик, а я ким буду у цій казці? Господаром кота. Хочеш? Не хочу. Лепш давай розкажемо казку «12 місяців». Про те, як дівчинка посябрувала з пригожими братами-місяцями. Ой, ні, мне в этой казці так дівчинку шкода. Я езжу в зимовый лес, за кветками отправили, и она там ледь не змерзла. Я в этой момент могу и расплакаться. Ой, ну, Буслик, тоді пропоную іншу казку. Про бременских музикантів. Там і принцеса есть, і много інших ролей. Я буду певнем. Ой, не підходить. У этой казці принцеса така капризна, співає «Я нічого не хочу». Ой, Яночка, так ми з тобою ніколи не домовимося. Треба все ж таки дочекатися Коску. Добрий вечір. Ну, нарешті. Привітання, Коска. Салют, а ти чому спозняєшся? У нас же вечір казок запланований. Ти що, забилася? Почекайте. А де гэта я? Коска, хопить жартувати. Ти у колиханці. А хто я? Ну і ну, ти наша сябравка Коска, подорожниця по книгах. Ой, не пам'ятаю. Ось так справи. А откуль ти до нас прилетіла? Як тут опинулася? Чого ти так само не пам'ятаєш? Гэта пам'ятаю. Я була у нейкім пригожым садзе, і там было столькі розных пригожых кветак, а сярод іх ляжаў вось гэты каменьчык. Я яго ўзяла ў рукі і апынулася тут. Гэта ж твой каменчик-навігатор. Мой навігатор? Ну так, ти задаєш координати, і він відправляє тебе туди, куди ти захочеш. Значить, я хотіла ляцець до вас, задала координати, а потім чомусь про все забилася. Ой, мамочки! Коска, не розстроювайся, ми зараз допоможемо тобі усе вспомнити. Яночка, ти упевнена, що у нас отримається? Прийдеться постаратися. Треба ж допомогти Косці, щоб вона усе вспомнила. Ну давай поспробуємо. Коска нічого не пам'ятає. Значить, її зачарували, так? Логічно.
а зачаровать ее могли только у казцы, так? Ой, я успомнила. Что? Я докладна была у казцы. А у якой? Ой, а про гэта я пакуль што не успомніла. Ой. Нічога, мы зараз самі адшукаем казку, у якой цябе зачаравалі. Можа, гэта была казка про спячую прыгажуню? Не, та прыгажуня заснула, а не памяць страціла. Тады давай вспоминать казки с чароўнымі садами. Пунцовая кветачка, там быў чароўны сад. Не, там быў зачараваны прынц. Чакайце, я успомніла. Назву казкі? Не, але я дакладна памятаю, што ў чароўным садзе была нейкая жанчына, і сярод кветак зусім не было руж. Здаецца, я ведаю, з якой казкі прыляцела коска. І я успомніў гэты момант. А вы, сябры? Цябе, коска, зачаравалі ў казцы снежная каралева. Гаспадыня чароўнага саду герду хацела ў сябе пакінуць. Ой, а як мне зараз расчаравацца? Табе трэба ўбачыць ружы. Але дзе мы зараз ружы возьмем, Яначка? Мослік, мы ж не ў казцы. У нас ёсць камп'ютар. А камп'ютар? Ой, здорово ты придумала, Яначка. Коска, бяры вось гэтую коробочку, адчыняй яе. Ага, так, і стаў перад Янай. Так, зроблена. А што далей? А зараз я набяру ў пошук самыя прыгожыя ружы. Так, ружы ёсць. Цяпер глядзі, коска. Ага. Якія цудоўныя ружы! Цікава, які гэта сорт? Трэба ў энцыклапедыі пашукаць, і ў нас у калыханцы такія вырасціць. Коска, ты ўсё успомніла? Ты расчаравалася. Дзякуй, сябры мае. Калі б не вы, я б на ўсё жыццё засталася бы ў казцы пра снежную каралеву. У наступны раз будь уважлівей, каб цябе больш ніхто не зачараваў. Абавязкова буду. Шкода толькі, што вечар казак у нас не атрымаўся. Як гэта не атрымаўся? Вы столькі цудоўных казак успомнілі, дык яшчэ і мяне выратавалі. Так што ў нас атрымаўся самы сапраўдны вечар казак. Здорово! Тады давайте яго працягнем праглядам мультика. Выдатная прапанова. Давайте глядзець мультфільм, сябры. Ой, я так стамілася, сябры. Ой, і я таксама. Таму і нам, і нашым гледачам самы час ісці адпачываць. Толькі спачатку трэба пачысціць зубкі і памыць тварыкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня